Добрый день, даражэнькія, вас вітае Надзейка. І ў гэтым годзе я з задавальненнем вам расказваю пра тое, што засталося на нашай полачыне ад бацькоў і продкаў у рамках праекта «Цікавае падарожжа Надзейкі. Полацкая спадчына». Сёння дарослыя дзеці праяўляюць вялікую цікавасць да беларускай даўніны, традыцыям, звычаям і абрадам. У людзей з'яўляецца жаданне даведацца, як жылі іх продкі і ўвогуле чым займаліся. Полацкая зямля славіцца сваім культурным багаццем, сваімі вёскамі і аграгарадкамі, якія захоўваюць матэрыяльныя і культурныя скарбы, каб перадаць іх нашчадкам. Адным з такіх населеных пунктаў з'яўляецца аграгарадок Кушлікі. Давайте сёння разам адправімся туды. Паехалі! У 2018 годзе я ўжо наведвала аграгарадок Кушлікі, каб папоўніць свой нататнік цікавымі рэцэптамі рэдкіх беларускіх страў, якія характэрны менавіта для нашага полацкага раёну. Тут разам з гаспадыняй Шуман Галінай Наполеонаўнай мы гатавалі царскія крупяныя бліны і напой кулага. Я ўпэўнена, што гэтыя стравы вам вельмі спадабаліся, як і мне. А ўсё таму, што гаспадыні кушлікоўскай зямлі заўсёды з даўніх часоў славіліся сваімі кулінарнымі здольнасцямі. Таму тут, на базе сельскага дома культуры, дзе мясцовыя жыхары збіраюць і захоўваюць старажытныя рэчы, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне, ёсць шмат рэчаў, прызначаных для гатавання ежы. Вось паглядзіце. Але сёння, мае даражэнькія, я жадаю акунуцца ў глыбіню гісторыі гэтага выдатнага месца і зразумець, што дасталося ў спадчыну будучым нашчадкам. Для гэтага мы запрасілі настаўніка гісторыі мясцовай школы Кахановскую Ольгу Івановну. Ольга Івановна, раскажыце крыху пра сябе. Колькі год вы ўжо займаецеся вывучэннем кушлікоўскай зямлі, яе гісторыі, даследчыя работы праводзіце і ўвогуле чаму пачалі займацца такой дзейнасцю? Я сама нарадзілася ў гэтай вёсцы. Я народная для мяне вёска. Гісторыяй цікавілася з дзяцінства і пасля заканчэння Магілёўскага педагагічнага інстытута з тых пор ужо больш 35 гадоў работаю ў нашай кушлікоўскай сярэдняй, цяпер базавай школе. І з самых першых дзён, калі я прыйшла сюды на работу, мы займаліся даследчай работай. Шукалі імёны тых пахаваных салдатаў і афіцэраў, якія ў нашай брацкай магіле ляжаць. І, безумоўна, займаліся гісторыяй калгаса, гісторыяй школы. Чаму вёска ўвогуле называецца лясная, а яе жыхары ляснымі жыхарамі? У топанімічным слоўніку слова «кушляне» азначае «лясныя людзі». А лясная вёска, відаць таму, што ў той час, у старажытнасці, вёсак тут было намнога менш, чым зараз. Лясныя угоддзі у вялікай колькасці, ды лугі на беразе Двіны. Вось, мабыць, гэта і тлумачыць назву Кушлікі. Зразумела. Вось адкажыце, я ведаю, што зусім непадалёку знаходзіцца старажытная стаянка эпохі мезаліта. І ці праўда, што такіх стаянак ва ўсёй Еўропе толькі 3? Гэта праўда? Так, гэта праўда. Гэтая стаянка называецца стаянка Крумплева, ёсць яна на ўсіх археалагічных картах і адносіцца да культуры кунда. Такіх стаянак у Еўропе толькі 3. Адрозніваюцца яны ад іншых мезалітычных стаянак тым, што акрамя звычайных крамянёвых прылад працы, напрыклад, наканечнікі для коп'яў, для стрэл, скрабкі разнастайныя, нажы крамянёвыя, знаходзяцца ў вялікай колькасці і ганчарныя вырабы раней, чым на іншых тэрыторыях Беларусі. Вось гэта асаблівасць археалагічнай культуры кунда. А вы памятаеце, калі былі раскопкі археалагічныя, прысутнічалі? Я прысутнічала на гэтых археалагічных раскопках.
Былі яны у пачатку 80-х гадоў, дзесьці 1981, мабыць, год. Я ў той час была студэнткай на канікулах, аформілі мяне малодшым навуковым супрацоўнікам. Школьнікі дапамагалі кандыдату навук Ксяндзову, які праводзіў гэтыя раскопкі. Праводзіць раскопкі моя задача была запісаць вялікую кнігу і пранумараваць, і лакам пакрыць усе гэтыя знаходкі. Такая цікавая работа у мяне. Вельмі цікава, зразумела. У кушліках ёсць нейкія валатоўкі. Раскажыце, што гэта і чаму так называюцца вось нашым гледачам? Валатоўкі – гэта доўгія курганы. Увогуле яны не толькі ў кушліках, яны уся паўночная Беларусь. Было такое паданне, што быццам бы у іх пахаронены людзі вялікага размеру волаты. Хаця на самай справе археолагамі даказана, што гэта проста звычайнае пахаванне, але некалькі, цэлы рад пахаванняў, зведзеных у адзін курган. Ёсць у нас такія валатоўкі. Вельмі цікавая інфармацыя. Але вось, ведаеце, мяне больш за ўсё цікавіць падзея, якая назаўсёды засталася, напэўна, у памяці гісторыі гэтай мясцовасці. Гэта, канешне, бітва пад Кушлікамі, якая адбылася 4 лістапада 1661 года, так? Раскажыце, калі ласка, пра гэту бітву, хто з кім ваяваў, чаму, кім былі прадстаўлены войскі, ну і гэтак далей. Бітва пад Кушлікамі, безумоўна, падзея вельмі знакамітая. І хаця ў школьным падручніку пра яе напісаны толькі адзін радок, звычайна мы з дзецьмі ў 7 класе адводзім на вывучэнне гэтай мясцовай гістарычнай бітвы цэлы урок. Бітва пад Кушлікамі адбылася ў час руска-польскай вайны 1664-1667 гадоў. Рускія войскі імкнуліся в чарговы раз заваяваць выхад у Балтыйскае мора, захапілі ўсю тэрыторыю Падвіння, у тым ліку і Полацк, і Віцебск былі захоплены рускімі войскамі. І тут у нас недалёка ад Кушлік стаяў спачатку рускі лагер ваяводы Хаванскага і Нашчокіна. Налічваў ён каля 20 000 жаўнераў. Праз Двіну у раёне Дзесны у гэты раён да Кушлік пераправіліся і войскі Вялікага княства Літоўскага. І гэтыя войскі астанавіліся лагерам недалёка ад Кушлік, умацавалі гэты лагер, але войскі рускіх ваяводаў пастаянна нападалі на гэты лагер, не давалі пакою войскам Жаромскага. Але галоўную бітву рашаючую Жаромскі пакуль што яшчэ баяўся распачынаць, бо было яго толькі 12 000 ратнікаў. Сітуацыя змянілася, калі польская дывізія Чарнецкага прыбыла да Жаромскага, і ў гэтым саюзе цяпер ужо было больш 20 000 воінаў. Ноччу адбываецца, напярэдадні 4 лістапада адбываецца нарада ваенная, вырашана было адразу пачаць бітву яшчэ на досведку. Аднак высветлілася, што рускія ваяводы са свайго лагера аддалі загад яго пакінуць, і войскам Жаромскага і Чарнецкага прыйшлось даганяць рускія войскі, а гэта прыблізна 1,5 кіламетра прыйшлося ім на конях скакаць, каб дагнаць рускія войскі. На беразе Двіны адбылася гэтая бітва. Закончылася яна перамогай войска Вялікага княства Літоўскага і Польскага, і палон быў вялікі ўзяты, нават сын ваяводы Хаванскага папаў у гэты палон. І пасля перамогі прыбыў сюды у Кушлікі кароль Рэчы Паспалітай Ян Казімір. Угаварываў ён Жаромскага ды Чарнецкага, іх канфедэрацыю, працягваць далей баявыя дзеянні, вызваляць Полацк і Віцебск. Аднак Жаромскі адказаўся наадрэз. І на гэтай буйной бітве ледзь не завяршылася ўся кампанія 61 года. Праз месяц вызвалілі Вільню,
а Полацк и Витебск только в конце войны, в 1667 годзе был вызволены. Вот такая важная подея была на нашей территории. Зрозуміло. А ось я бачу, у вас тут є топографічна карта, так, на якій позначені райони діяння войсковых отрядов, так? Давайте покажем нашим глядачам. Показана река Заходняя Двина на этой карте, место переправы войсков Жаромского праз Двину и место лагера Жаромского. А вот великим овалом обведено место, где находились воеводы хованские и Нащокин русские воеводы. И стрелочками показаны накерунок руху войсков Жаромского и Чарницкого у районе от Якубинок, минуючи вёску Кушлики до вёски Райкова. Вот как раз на этих Кушликовых горах, так у некоторых документах об этом говорится, и отбылась Кушлицкая або Кушликовская битва. Так, зрозуміло. А розкажіть, откуда у вас з'явилася эта карта? Карта эта у нас з'явилася таким чином. Коли отзначалася 350-годдзе Кушликовской битвы под Кушликами, давайте, ребят, так, мне так больше подобается гэтая назва, до нас приехала делегация з Петербургу. Узглаўляў яе адзін з лідараў беларуска-расійскага таварыства аматараў гісторыі Амбрасович Пятро. 350-годдзе адзначалі мы 4 лістапада 2011 года. Так, зрозуміло. І ад яго вам? Ад яго нам дасталася і фотаздымкі, некалькі фотаздымкаў удзельнікаў, партрэтаў удзельнікаў гэтай бітвы і такая цудоўная топографічная карта, якую мы заўсёды штогод выкарыстоўваем у нашай навучальнай дзейнасці. Зрозумела. А вось я гляжу на эту карту, и мне вельмі жадаецца пабываць все-таки на месцы бітвы, на поле бітвы. І я упэўнена, маім гледачам таксама было бы цікава паглядзець. Вы нам покажете гэта поле? Безумоўна. Вось, Надзейка, мы з вами прыехалі на тое поле, адкуль і пачыналася бітва пад Кушлікамі. Именно адсюль, з гэтага поля, з лагера выступілі войскі маршалка Жаромскага. Адно за другім ідуць гэтыя палі, на якіх і адбывалася Кушліковская бітва. Ну вось глядзіце, Надзейка, мы з вами прыехалі на тое вялікае поле, дзе адбыліся асноўныя баявыя дзеянні ў час гэтай бітвы. Вось адтуль наступалі войскі Жаромскага, а ў тым боку, у бок Полацка, адступалі войскі рускіх ваяводаў Нащокіна і Хованскага. І именно тут войскі Жаромскага і Чарнецкага дагналі рускія войскі і разгромілі. Зрозумела. А расскажите про сам ход бітвы. Што было, можа, цікавага, незвычайнага? Так? Ну, ёсць тут нават нейкая містычная з'ява. У той дзень былі вельмі моцныя туманы. А ў лістападзе ж звычайна туманаў не бывае. І калі войскі Жаромскага выйшлі з лагера для таго, каб даганяць рускую армію, у тумане вельмі дрэнна было бачна, і не заўважылі яны адразу небяспеку. Адступаючы, войскі рускія аставілі засаду з стральцоў. У лістападзе, я ўжо казала, не бывае туману. Юбілей гэтай падзеі, і быў настолькі моцны туман адзін за ўсе 2 месяцы. Вось у гэтым і ёсць нейкая містыка. Ольга Івановна, дзякую вялікі вам за ўдзел у нашым праекце, за гэты сапраўды каштоўныя веды. Прыміце, калі ласка, невялічкі падарунак ад нас. Дзякую вам вялікая, і я хочу вам сказаць вельмі вялікае дзякуй за той інтарэс, які вы маеце да гісторыі не толькі Кушлікоўшчыны, а ўвогуле ўсяго Полацкага района. Дзякуй вам, Надзейка. І вам дзякуй. Ведаеце, мои даражэнькія, слухаючы пра ўсе гэтыя падзеі, я зразумела, што гэта не проста гісторыя, гэта не проста памяць кушлікоўскай зямлі. Гэта і ёсць яе спадчына. А калі ты ведаеш сваю спадчыну, ты адчуеш яе сілу нават пад адкрытым небам. Сябры, праз некаторы час мы працягнем маё цікавае падарожжа ўжо ў другім куточку полацкай спадчыны, а завяршыць сённяшнюю сустрэчу хочацца радкамі аўтарскага верша Кахановскай Вольгі Івановны. До новых встреч!
поле над самай ракою мінулага адгалоскі. У сэрцы азвалася болем гісторыя маёй вёскі. Лагер, агні ў ночы, коней прыціхлае ржанне. Савет ваенны рашае, чакаем толькі світання. Сышліся два моцных войскі, была вялікая бітва. Плылі стагоддзі над вёскай, цяпер тут пуста і ціха. Убраны даўно палеткі, ветру на полі прастора. І толькі рака, як светка, маўкліва бяжыць да мора.